Добрый день, даражэнькія, вас вітае Надзейка, і я працягваю вам расказваць пра тое, што засталося на полачыне ад бацькоў і продкаў у рамках праекта «Цікавае падарожжа Надзейкі. Полацкая спадчына». Напэўна, гледзячы мае падарожжы, вы ўжо зразумелі, што без ведання гісторыі, культуры, нацыянальных традыцый немагчыма выхоўваць любоў да сваёй радзімы. Для кожнага з нас радзіма самая прыгожая і лепшая, як для мяне полацкая зямля. Здаецца, што менавіта тут самыя квяцістыя сады, лепшыя краявіды і, вядома ж, жывуць асаблівыя людзі, якіх я часам наведваю ў сваіх падарожжах. Сёння я прапаную вам адправіцца ў сапраўдную бярозавую сталіцу Полацкага раёну, аграгарадок Завозер'е. Чаму бярозавая сталіца, спытаеце вы? А давайте звернемся да гістарычнай спадчыны і пазнаёмімся са старажытным паданнем. Існуе легенда, што больш за 100 гадоў таму прыглянуўся тутэйшаму пану Казіміру гэты прыгожы лясны край ля возера. І вырашыў ён пасяліць тут людзей, а паселішча назваць Завозер'ем. З новым паселішчам з'явілася і новая традыцыя. Загадаў пан Казімір, каб з кожным з'яўленнем новай хаты і нараджэннем у сям'і дзіцяці гаспадар саджаў маладую бярозку, якая будзе аберагаць новае жыццё ад усяго нядобрага. Гэта легенда перадаецца з пакалення ў пакаленне, а памяць пра пана Казіміра з часам толькі мацнее. Нават яго малюнак можна сустрэць на старажытных рэчах. Вось вам, напрыклад, гэты дыван. Ён захоўваецца на базе Завозерскага сельскага дома культуры ў этнаграфічным кутку разам з іншымі старажытнымі рэчамі нашых дзядоў і продкаў. Сёння ў нашай хаце свята, калі ласкаў нашу хату, рады спаткаць, этнакуток адкрываць. Асаблівае месца ў нашым этнакутку займае так званая маляванка, распісны дыван, зроблены на саматканым палатне больш за 70 гадоў назад. Таму і дастаўся ў спадчыну маёй бабулі Богдановай Эміліі Пятровны з вёскі Гарадзішча. У пасляваенныя гады такія дываны былі амаль у кожнай хаце. Мастакі хадзілі па вёсках, бралі заказы на роспіс, сюжэтамі служылі казкі, пейзажы або проста бытавыя сцэны. Так на нашым дыване мы бачым пана, якога мчыць тройка запражоных коней. Магчыма, мастак пісаў гэтую карціну з рэальнага жыцця. У даўнія часы ў гэтых краях часта можна было бачыць пана Казіміра, які уладаў гэтымі землямі. Любіў набліжаць свае валодання ўздоўж заходняй дзвіны. Мабыць, гэты момант і трапіў на сукно нашага дывана. Мясцовыя жыхары аграгарадка Завозер'я сапраўды захоўваюць і зберагаюць сваю спадчыну, сваю памяць і гісторыю. У доказ гэтаму тут штогод праводзіць свята народнага майстэрства, традыцыйных ведаў і добрасуседства Завозерская беразуха. На гэтым свяце можна сустрэць вельмі таленавітых, творчых і адданых сваёй справе людзей. Давайце разам наведаемся ў госці да аднаго з іх. Что ж, дороженькие, мы опынулись в гостином доме Ляховой Тамары Дмитриевны. Добрый день. Добрый день. Расскажите, коли ласка, ці правда вы вось такі разнабаковы чалавек, што умеете и спевать, и маляваць, и вершы складаць? Ці так гэта? Ну, скорее всего, да, потому что как-то душа тянется и к рисованию, и к вышиванию, и к пению. Ага, зразумела. А вось расскажите, коли ласка, падрабязней пра маляванне. Ці ёсць у вас сапраўдныя карціны? Рисовать-то я начала давно, еще в школе. Писала там на выставке, оформляла газеты, сингазеты. Потом поступила в педучилище оформляла кабинеты, даже вот целую стену разрисовала из рассказа «Я, бабушка или он, или кого-то это». Вот. Потом в школе тоже разрисовала 2 кабинета, стены, полностью стена, вот разрисовала 2 кабинета. Ну и так рисую. Ну а дома для себя раньше было больше времени, так я рисовала, но потом и внуку дарила, ну, кому кто понравится, что, пожалуйста. Ну, а так-то вот, да? Вот дома осталась вот эта картина
Ага, Пейзаж. вельмі прыгожий, так, ну зразумела. А раскажыце яшчэ тады, я вось ведаю, вы вершы складаеце, так? Вершы вы складаеце як? Таксама, вось калі натхненне прыйдзе, ці на заказ, ці як падарунак таксама? Як гэта у вас? Скорее всего, как подарок какой-то, потому что вот знаю, что там у кого-то день рождения, но не хочется просто тост там варить, здравницу какую-то, но желательно вот стишок, какое-то стихотворение. Потом уходила на пенсию, знаю, что мне в школе готовили такой большой буклет, тоже в стихотворной форме, ну и мне надо же как-то выступить в ответ, и я тоже собрала, приготовила вот это. Ну, больше всего, конечно, для поздравлений. Так, зразумела. Ці збіраеце вы свае вершы ў нейкі зборнік? Ці ёсць у вас тут сшытак, да, ёсць? Ну, немножко есть вот Так. в этой Ну, тетрадке. покажите нам, подивіться. Пожалуйста. Паглядзіце, даражэнькі. Вось я чула, што вы яшчэ спяваеце, так? І я ведаю, што вы калісьці нават у клубе спявалі. Да, ходила в Як круг гэта было? Вам самодеятельности. падабалася занятак гэты? Конечно, это же отвлечение от домашних каких-то забот. Придешь, все знакомые, сельчане, весело, интересно, ну, и попеть хорошо. Вось гэта ўсё цікава, але больш за ўсё мяне цікавіць такі галоўны ваш занятак цяпер, які, на мой погляд, вельмі незвычайны. Гэта разьба па дрэву, даражэнькі мои. Раскажыце, калі ласка, пра гэты свой занятак падрабязней, чаму вы ўвогуле пачалі займацца гэтым і калі? Это я начала заниматься, когда уже ушла на пенсию. Когда я лежала в больнице и во дворе железнодорожной поликлиники, ну, прогуливалась, и там увидела большую статую РБК. Он мне понравился, все деревянные, сделано из дерева, красиво. Ну, я взяла, зарисовала, пришла домой, а у меня как раз материал был готовый. Думаю, ну, почему не попробовать? Ну, и начала вот. І атрымалася адразу. Ну, сначала долго я с ним работала, 4 месяца где-то, с одной статуей. Ну, конечно, там не работаешь целый день и ночь, когда время свободное. Сярэдняга памеру скульптуры, колькі па часу? Ну, например, скульптуру бабы я сделала где-то за месяц. А поменьше кота, там у меня совы, собаки, это неделю. Вот так. Зразумела. Што самае цяжкае? Спачатку вось пачаць самае цяжкае ці наадварот, калі уже заканчивается праца? Самое трудное для меня как было, это вот стоит чурка. Ну, я сначала делаю зарисовку, а потом стоит чурка. Берешь топор, берешь молоток и начинаешь контуры делать. А самое интересное в этой работе, это работа с лицами. Там же вырезаешь глаза, там вырезаешь уже все как положено, губы, все вот это. Это самое интересное. Самое тяжелое, конечно, с топором и с молотком. Гэта, канешне, занятак няпросты, але вось сапраўды вельмі цікавы, і, напэўна, пра вас ведаюць амаль усе мясцовыя жыхары, не толькі мясцовыя жыхары, мае даражэнькія, пра вас артыкулы ў абласных газетах. Так? Мара Дмітриевна, дзякую вялікі вам за ўдзел у нашым праекце. Я вам жадаю творчага натхнення на новыя справы, і няхай у вас заўсёды ўсё атрымліваецца. Прыміце, калі ласка, невялічкі падарунак ад нас. Дзякую вялікі. Спасибо большое. Спасибо. Что ж, заканчивается наша сённяшняя сустрэча. Мне было вельмі прыемна пабываць у гасцях у аграгарадке Завозер'е і пазнаёміцца тут з вельмі цікавымі людзьмі. Яшчэ адзін куточак полацкай спадчыны атрымаўся прыязным і гасцінным. Да пабачэння!